ДТЗ са смяротным зыходам адбылося 24 мая каля 7 гадзін 40 хвілін у вёсцы Дабучин Пружанскага района. Па папярэдняй інфармацыі, 55-гадовы мясцовы жыхар, які кіраваў трактарам «Беларус», у складзе з паўпрычэпам учыніў наезд на 57-гадовага жыхара вёскі Калядзічы, які рухаўся на веласіпедзе ў сустрэчным напрамку праезнай часткі. У выніку пацярпелы загінуў на месцы здарэння. Узбуджана крымінальная справа. Яшчэ 3 дарожна-транспартных здарэнні адбыліся за выходные ў Брэскай вобласці. 22 мая каля 23:20 у аграгарадку Вялікая Малешава адбылося ДТЗ з удзелам непаўналетніх. 17-гадовы бяспраўнік не справіўся з кіраваннем незарэгістраванага матацыкла. Пацярпела 15-гадовая пасажырка, якая знаходзілася без моташлема. Дзяўчына дастаўлена ў бальніцу, праводзіцца праверка. Таксама за мінулыя выхадныя на тэрыторыі Брэскай вобласці адзначана 6 пажараў. Агнём знішчаны 1 будынак, яшчэ 5 пашкоджана. Адзін чалавек атрымаў апёкі, мужчына шпіталізаваны. 22 мая ў Бярозаўскім раёне падраздзяленні МНС выратавалі дзіця, якое знаходзілася ў вадзе ракі Ясельда. В болотистой части реки на расстоянии около 1 метра от берега находится мальчик. Самостоятельно второклассник двигаться уже не мог. Его друг-первоклассник находился рядом на берегу реки. Работники МЧС извлекли ребенка из болотистой местности и после осмотра медиками передали родителям. Бригадой скорой был осмотрен и второй мальчик, а затем передан отцу. Днямі ў міліцыю звярнулася жыхарка Івановскага района, якая паведаміла аб знікненні кашалька з грашыма. Женщина рассказала о том, что к ней приходил односельчанин и попросил одолжить некоторую сумму, совершенно небольшую, для оплаты проезда в автобусе. После его ухода кошелька на привычном месте уже не было. Сотрудниками уголовного розыска установлено, что к преступлению причастен 33-летний нигде не работающий односельчанин. Следователями дана правовая оценка действиям мужчины.